Летась у Беларусі было каля 260 тысяч беспрацоўных. Тыя з іх, хто сталі на біржу працы, атрымалі штомесячную дапамогу беспрацоўным ад 25 до 55 рублёў. Плюс у нашай краіне беспрацоўныя маюць права на аднаразовую або штомесячную сацыяльна-адрасную дапамогу ад дзяржавы. Аднаразовая даецца, калі сярэдні прыбытак сям'і менш за 325 рублёў на месяц. Штомесячная, калі сямейны прыбытак менш за 217 рублёў. У выніку выйшла, што ў мяне сярэдні душавы доход на душу насялення на мяне з жонкай выходзіць аж 407 рублёў. Я лічу, што гэта не адпавядае наогул рэчаіснасці. Спадар Міхась не мае афіцыйнай працы з 2016 года. У Слоніме 60-гадоваму мужчыну вакансій не прапаноўваюць. Ён стаіць на біржы як беспрацоўны і штомесяц атрымлівае дапамогу 50 рублёў. Вырашыў атрымаць яшчэ адрасную дапамогу, якую абяцае дзяржава. Але заробак жонкі 320 рублёў. А летась спадар Міхась 4 месяцаў быў заняты на сезонных працаў. Зарабляў 500 рублёў на месяц. Атрымліваецца, што я зарабіў уже за 4 гэтых месяцы, што я там папрацаваў. Я зарабіў на 2 гады наперад. 4 месяцы больш-менш прыстойнага заробку з 12 до 300 рублёў штомесяц ад жонкі. І вось сярэдні сямейны бюджэт ужо больше за 400 рублёў на месяц. Тое, што зарабляў мужчына толькі ўлетку і што грошы відавочна ўжо праелі, нікога не хвалюю. Міхась прасіў як аднаразовую сацыяльна-адрасную дапамогу, гэтак і штомесячную, але яму адмовілі. Атрымаць яе нерэальна, згодна тым палажэнням, якія прапісаны ў гэтым указе. Летась аднаразовую сацыяльна-адрасную дапамогу атрымалі 44 тысячы беларусаў. Гэта не толькі беспрацоўныя, а ўсе, хто трапіў у складаныя жыццёвыя абставіны. Напрыклад, інваліды ці шматдзетныя сем'і. Чыноўнікі самі вырашаюць, колькі грошай даць канкрэтнаму чалавеку. Летась у сярэднім вырашылі, што дастаткова будзе 116 рублёў. Штомесячная сацыяльна-адрасная дапамога даецца на 6 месяцаў. Яе летась атрымалі 88 тысяч чалавек. У сярэднім 45 рублёў кожны. Но если этот доход лица получали, в том числе, скажем, от кого-либо из близких родственников, путем переводов денежных, то они лишаются этой помощи, и государство вправе не оказывать ее, даже если в настоящий момент у человека нет этой помощи. Атрымаць аднаразовую або штомесячную адрасную дапамогу цяжка, бо ў доход сям'і уключаць не толькі афіцыйны заробак, але і кожны патэнцыйны прыбытак. Напрыклад, страхавыя выплаты ад няшчасных выпадкаў, аліменты, грашовыя выплаты за ганаровыя званні. Нават калі беспрацоўнаму сябр на дзень народзінаў падараваў 100 рублёў, і пра гэта неяк даведаліся чыноўнікі, беспрацоўны трапіць у чорны спіс і на 12 месяцаў згубіць права на адрасную дапамогу. Приходили с исполкома, с комиссией по содействованию трудоустройства и пугали страшными коммунальными платежами. Но работы в городе Слониме нет. Спадарыні Вользе 52 гады. 3 гады таму жанчыну скарацілі з пасады вахцёркі, і дагэтуль яна не можа нікуды уладкавацца. Згодна з беларускімі законамі дармаедка. Стаяла на біржы працы ў 2017-м. Марна, вольных вакансіях гэтак і не знайшлося. У 2019-м зноў звярнулася ў мясцовы аддзел службы занятасці. Атрымала грашовую дапамогу на беспрацоўе памерам 25,5 рублёў на месяц. Заболевания суставов, деформирующие остеоартроз, заболевания позвоночника, заболевания кожи у меня. Ну, естественно, уже поскольку лет немало, то и страдает и поджелудочная, и желудок. Штомесяц на лекі спадарыні Вользе трэба выдаткоўваць 120 рублёў. Жанчына вырашыла звярнуцца да дзяржавы і папрасіла ў той аднаразовую сацыяльна-адрасную дапамогу. Ніякіх прыбыткаў, акрамя дапамогі на беспрацоўе, жанчына не атрымлівае. То бок паводле ўсіх крытэрыяў адпавядае, але адмовілі і ёй. Мне отказали в материальной помощи, потому что нету в бюджете денег. У Менску на будынак Вярхоўнага суда вешаюць герб і літары агульным коштам 112 тысяч долараў, але 116 рублёў для спадарыні Вольгі ў бюджэце краіны няма. Атрымліваецца, што чыноўнікі напрост адмаўляюцца дапамагаць беспрацоўным, а матэрыяльная дапамога тым часам прадугледжаная законам.